Лукашенко падышоў да фінішу. Фінішная прямая. Як мінскі інтэрнат патрапіў у інтэрнэт. Перадавы метад лячэння ў Оршы. Адзіны дзень інфармавання ў Жыткавічах. Ідэалагічная дыверсія ў Крычеве. Кім тур лічыць Лукашенко? В 90-е приходит Лукашенко, потому что есть категория людей, таких придурков, как я, например. Лукашенко ўмацоўвае дружбу з Паўночнай Карэяй. Чым далей у лес, тым таўсцейшыя партызаны. Паводка. Застаецца спадзявацца толькі на Бога. Вітаем вас, сябры! У наш чарговы выпуск навін. Пра некаторыя адметныя падзеі ўжо зараз у нашым выпуску. У Лукашэнкі рыхтуюцца да правядзення так званага ўсебеларускага народнага сходу. Ці адбудуцца на ім якія нечаканасці, ці ўсё пройдзе па накатанай, хутка ўжо пабачым. Фінішная прямая. Вось так крывымі дарогамі і выйшлі на фінішную прамую. На нарадзе Лукашенко загадаў, каб дэлегаты былі як след накормленыя і не начавалі дзе-нибудь на вуліцы ці на вакзале. Еще раз хочу попросить, чтобы было внимательнейшее отношение к делегатам ВНС, начиная от обеспечения их питания и проживания и заканчивая обеспечением необходимых материалов для работы. Так што мінскія гатэлі ў хуткім часе пуставаць не будуць. Вядома ж, дэлегаты будуць жыць у лепшых гатэлях, хаця б не пашкодзіла іх пасяліць у такі інтэрнат. Нядаўна ў тык-току з'явілася відэа мінска інтэрнату. Адным словам, інтэрнат выклалі ў інтэрнэт. Некаторыя не паверылі. Фальшыўка, вырабленая ў Польшчы, не можа быць у Мінску такіх інтэрнатаў. Але іншыя карыстальнікі сталі пісаць, ды да халеры іх, і ў сталіцы, а пра правінцыю дык і гаворкі няма. Ну и вишенка на торте – стоимость. В среднем за коммуналку в этих хоромах выходит около 150 рублей, но были жировки и по 200. На сайце прадпрыемства інтэрнат выглядае нават вельмі прыгожа. Дык так у Савецкім Саюзе і было. Для знешняга свету стваралі прыгожую карцінку, а ўнутры, як у тым інтэрнаце. А вось тую Людмілу, што напісала «Не веру», варта пасяліць разам з якім дэлегатам у гэты інтэрнат, каб паверылі. І не толькі ў інтэрнатах такія ўмовы, і не толькі ў сталіцы. Нядаўна ў інтэрнэце з'явілася відэа з неўралагічнага аддзялення Аршанскай лякарні. Вот в таких условиях больница Семашко, неврологическое отделение, умывальников нет в палатах. Чамусьці згадалася выслоўе, вядомае яшчэ з далёкіх савецкіх часоў. У Мінску ўсё па-свінску, а ў Оршы яшчэ горшай. Хацелі, каб Лукашенко вярнуў Савецкі Саюз, то і выканаў сваё абяцанне. Праўда, у прыбіральні медперсанала ўмовы лепшыя. Дык у Савецкім Саюзе таксама для партыйных работнікаў яны былі лепшыя, таму здзіўляцца нечаму. А можа, гэта такі прыём лячэння, шокавая тэрапія. Як патрапіш у такую палату, арганізм адразу мабілізуецца на барацьбу з хваробамі, і нервы адразу на месца ўстануць. Вядома ж, улада ўсе праблемы бачыць і чуе. Проста ночы не спіць і даносіць сваю боль да народу. Нядаўна праходзіў адзіны дзень інфармавання насельніцтва, і намеснік кіраўніка Жыткавіцкага райвыканкаму Павел Гарбар пагаварыў з працоўным калектывам ПМК нумар 97. Гледзячы на здымак, разумееш, што калектыў у выглядзе 3 вазонаў выслухаў чыноўніка вельмі ўважліва і лішніх пытанняў не задаваў. Жарты жартамі, але калі б на месцы вазонаў былі людзі, мала б што змянілася. А на расліны ўсё ж больш прыемна пазіраць. Праўда ж? Гэта лішні раз пацвярджае сустрэча крычаўскіх ідэолагаў з работнікамі філіалу Белшыны. Там рабочых сабралі, каб патлумачыць важнасць усебеларускага сходу ў сталіцы, бо з іх жа кішэні трэба будзе аплочваць харчаванне і пражыванне дэлегатаў. Вядома ж, начальству было лепш сузіраць на прыгожыя вазоны, чым на твары рабочых. У абарону работнікаў скажам, што ім таксама не менш прыемна было б глядзець на што іншае, чым на ідэалагічна правільныя твары чыноўнікаў. Глядзяць на іх людзі і думаюць, што вы там нясеце? Якой халеры нас тут сабралі? І сапраўды, ці зноў мяняецца ідэалагічная лінія, ці ідэолагі ўжо спісваюць Лукашэнку з палітычнай арэны? Яшчэ ж нядаўна гарантам і стабільнасці, і суверэнітэту, і яшчэ халера ведае, чаго быў адзін Лукашенка. А зараз ужо атрымоўваецца, што не?
Ці гэта ідэалагічная дыверсія? Яшчэ большую ідэалагічную дыверсію правёў прапагандыст Ігор Тур, ды яшчэ не сярод рабочых, а сярод моладзі. Напярэдадні так званага ўсебеларускага народнага сходу, які, нагадаем, пройдзе ў Мінску 24-25 красавіка, ён кінуўся тлумачыць моладзі, што аўтарытарызм і дыктатура – гэта лепшая сістэма дзяржаўнага кіравання, асабліва для славян. Ён попужаў моладзь страшнымі 90-мі, калі ў краіне было ўсё дрэнна. В 90-е в стране было все очень плохо, о чем хорошо знают мои родители, они там очень плохо жили и страдали. Особо власть брать никто не хотел, потому что не было понятно, что с этим делать. Было, условно говоря, в стране 3 полуразваленных завода, 10 полуразваленных колхозов. І вось тут прыйшоў Лукашенко і выратаваў краіну. Як казаў сам Лукашенко, краіна стаяла на самым краю прорвы, але мы зрабілі крок наперад. Тур нахвальваў Лукашенку і патлумачыў моладзі, для чаго Лукашенку трэба дзяржаўнае забеспячэнне. Маўляў, той за 30 гадоў знаходжання ва ўладзе толькі пра народ і думаў, и ничего не украл у державы. Чему? В 90-е приходит Лукашенко, потому что есть категория людей, таких придурков, как я, например, которым не все равно, что происходит в стране. Оказывается, Тур лічыць Лукашенку придурком? Лукашенко ж можа, мягко сказать, покрыўдзіцца. Хотя Тур попросил его не робить это. Да не обидится на меня Александр Григорьевич, ему наверняка передадут, что мы здесь собирались, чтобы поговорить. Агучыў Тур і галоўную праблему рэжыму. Ён працуе эфектыўна, пакуль ёсць лідар. А калі яго не стане? А гэта ж некалі адбудзецца. Вось для гэта і патрэбны гэты УНС, каб Лукашенко Колю паспеў уладу перадаць. І такі досвед ёсць дзе ўзяць. Афіцыйны Мінск дамовіўся з Паўночнай Карэяй аб умацаванні кантактаў. Пра гэта паведаміў ТАСС са спасылкай на паўночна-карэйскае тэлебачанне. А вось лукашэнкаўскія медыі пра гэта пакуль маўчаць. Няўжо саромеюцца? Пра супрацоўніцтва ў Пхеньяне дамовіліся лукашэнкаўскі намеснік міністр замежных спраў Яўген Шестакоў і яго паўночна-карэйскі калега Ім Чхон Іль. Яны таксама анансавалі супрацоўніцтве ў галіне эканомікі і культуры, абяцалі адзін аднаму падтрымку на міжнароднай арэне і ўмацаванні сяброўскіх адносін паміж краінамі. Яшчэ 15 верасня мінулага года Лукашенко на сустрэчы з Пуціным выказаў прапанову, што ім трэба падумаць пра супрацу з Паўночнай Карэяй. Як кажуць расейцы, сабразіць на траіх. Тым часам у Беларусі не толькі рыхтуюцца да так званага народнага сходу, але і для святкавання перамогі. Інсцэніроўкі падзей мінулай вайны распаўсюдзіліся не толькі сярод дзяцей і моладзі, але ў вайну гуляюць і дарослыя дзядзькі. Такога вось фашыста можна было назіраць у палацы мастацтва ў слаўным горадзе Бабруйску. Адразу наглядна відаць становішча беларускай мовы ў Беларусі. Кнігі на беларускай мове сціпла прытуліліся ў самым нізе стэнда, бліжэй да падлогі. Раптам там не заўважыць. А тут паказаны допыт гэтага фашыста. Здымак яскрава паказвае правільнасць выслоўя. Чым далей у лес, тым таўсцейшыя партызаны. Сядзіць той небарака фашыст, чучурыўшыся на калодцы, а партызаны вывучаюць яго мабільнік. Глядзяць хіба, ці ёсць у яго падпіскі на фашыстоўскія каналы. А можа раптам на самого Мусаліні ці Гітлера падпісаны? А як вам такі фашыст? А ў Расіі працягваецца змаганне з паводкай. Мы ўжо распавядалі пра то, як курганскі губернатар аблятаў сваю вобласць з іконай у руках ды з папамі. Злыя языкі кажуць, што гэта не дапамагло. А вось і няпраўда. Ікона нагнала такого страху на ваду, што тая аж у Дубаі апынулася, разам з сынам губернатара. Вось і цюменскія бацюшкі таксама вырашылі скарыстацца курганскім досведам і памаліліся з самалёта аб выратаванні ад паводкі. Чаму з самалёта, а не з зямлі? З самалёта ўсё ж бліжэй да Бога, дакладна ўбачыць. Застаецца толькі гадаць, дзе на гэты раз апынецца вада. У Кітаі ці аж да Штатаў даляціць? Як вы думаеце? Толькі на Бога і засталося спадзявацца. Можа, ўжо пора і на рублях гэта напісаць? Амерыканцы вунь даўно на доларах гэта пішуць. І дапамагаеш? На этом мы з вами развітваемся. Дзякую усім за падтрымку. Усё вам найлепшае. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтесь на наш канал, каментуйце, ставце лайки, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!